Хто той палітвязень, што выплаціў 600 000 даляраў і ўсё адно сеў? Вядома, што Александра Дарагакупца затрымалі не пазней за жнівень мінулага года. Нібыта ён пералічыў палку Каліноўскага 11 000 рублёў. Каб пазбегнуць 12 гадоў калоніі і пераследу адразу па 5 крымінальных артыкулах, сілавікі прымусілі хлопца кампенсаваць тыя данаты. А кампенсацыя гэтая вельмі хітрая, прымушаюць перавесці грошы дзіцячым дамам і бальніцам. Туды і адправіліся 600 000 даляраў. Але суддзя Андрэй Сіс усё роўна прысудзіў хлопцу 5,5 гадоў калоніі і штраф у 50 000 базавых велічыняў. Сам Александр Дарагакупец родам з Іванава, яму 44 гады. На пачатку 2000-х ён быў інжынерам-сістэматэхнікам у фірме «Конфі», якая оптам прадавала мяса і мясныя вырабы. Пасля працаваў ва ўніверсітэце МІЦО, а па стане на 2013 быў запісаны як індывідуальны прадпрымальнік. У Александра ёсць жонка і 2 дзяцей. Сям'я мужчыны жыве ў Іванове.